У эфіры рацыя, на сувязі выконваючы абавязкаў камандзіра полка Каліноўскага Павел дзядзька Шурмей. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Всім прывітанне. Рация. Спадар Павел, вы не на Куршыне знаходзіцеся, я так разумею? Не, я знаходжусь не на Куршыне, я знаходжусь в Украіне. Хачу пагутарыць пра гэтую аперацыю ў Курскай вобласці, так? Адбываецца тое, пра што мы з вамі гутарылі год і паўтара месяца таму. Тады чакалі таго контрнаступу 23-го года, што там будзе крэатыў, вайсковыя поспехі. Гэтага не здарылася, аказалася, ворагу нехта інфармацыю перадаваў, тэхніка не даходзіла. І вось здарылася Курская вобласць, тут і манеўры такія цікавыя, і крэатыў, і мабільнасць, усё, што трэба. А самае галоўнае, ёсць прыкметы дэстабілізацыі. У Крамлі там беспрэцэдэнтная ахова вакол Крамля, такога, кажуць, ніколі не бывала. Ужо нейкія ЧВКшнікі Пуціну пагражаюць, пойдзем на Крэмль. Значыцца, растуць супярэчнасці паміж ФСБ і паміж вайсковымі расейскімі. Ну, супер сітуацыя, но я па-простаму хачу у вас спытацца. Як вы лічыце, пачалося тое, чаго мы ўсе чакалі? Пакажа толькі час. У любым выпадку вынікі толькі станоўчыя. У любым выпадку Украіна зноў каторы раз показала, што яна можа, умее у сучасную вайну, а не толькі выкарыстоўваць безлімітныя рэсурсы жывой сілы, якія, як высветлілася, таксама ў Расіі не такія ўжо безлімітныя. Ну, а пра тэхніку мы навогул маўчым. Все было нечакана і добра атрымліваецца. Ва ўкраінскім стылі, ну, трэба сказаць усё ж такі на ўзроўні сцэнароў, што па сітуацыі на сёння ва ўкраіне сітуацыя складаная. Там на Данеччыне таксама бяруць населеныя пункты расейцы, не адмаўляюцца ад сваёй стратэгіі. Невядома, як пойдзе далей сітуацыя, ці атрымаецца на Куршыне там утрымліваць гэтыя пазіцыі. Але мы спадзяемся, што Курск гэта толькі прэлюдыя, што рыхтуюцца новыя такія крэатыўныя аперацыі, а яшчэ ж ёсць Крым, відавочна, там будуць дзеянні. І гэтая дэстабілізацыя ў Крамлі, яна будзе толькі нарастаць. Ну вось у разе саслаблення Расіі, гэта тое, чаго мы чакаем. Калі вось украінцам атрымаецца развіць свой поспех, як вы лічыце, што можа пачацца ў Беларусі? Ну, мы ўсе маем надзею, што пачнецца типу дестабілізацыя. Мы все разумеем, што Лукашенко залежыць ад пуцінскага рэжыму. Трэба рыхтавацца, не думаць аб тым, што гэта калісьці там будзе, калісьці не хутка, і, магчыма, не мы нават гэтым будзем займацца. Не, трэба быць падрыхтаванаму, што гэта можа ў любы момант здарыцца. І мы павінны, нашы шэрагі павінны быць як мага большыя, і мы павінны мець план, што мы будзем рабіць у гэты момант. А я магу у вас спытацца, калі это там не сакрэтная інфармацыя, дзе сёння знаходзяцца байцы полка, якія задачы выконваюць, калі пра гэта можна казаць? Ваяры палка знаходзяцца на ўсходзе Украіны і прямо на дадзены момант выконваюць баявыя задачы. Пэўны час таму разыходзілася інфармацыя, там праблемы ў полку Каліноўскага ледзьве не развальваецца. Што ўвогуле адбываецца, што вот можна сказаць, якія сілы ёсць увогуле ў вашым распараджэнні? Ну, вы все ведаеце, што рэформы даўно назрэлі ў палку, яны пачаліся. Так, ёсць тыя, хто незадаволены гэтым, лічаць, што яны не патрэбныя. Але усе баявыя падроздзелы працуюць разам зараз на выкананні баявога задання. Так, пытанні і праблемы ёсць, але мы жадаем іх вырашыць як мага хутчэй. Што адбываецца ў палку? Полк адакрэмліваецца ад людзей, для якіх мэта была не наша агульнае вызваленне Беларусі, якія мелі нейкія свае ўласныя мэты наконт палка, бачылі сваім прыватным войскам. Пазбаўляемся гэтых людзей. Ну, пехота, штурмавікі ёсць у вашым распараджэнні? Вось самае важнае. У складзе палка імя Кастуся Каліноўскага, так, ёсць пехотны падроздзел, ёсць артылерыя, ёсць, зразумела, падроздзелы БПЛА, медыкі, сувязь. Все як павінна быць у любым войску. Ну, з танкамі і знішчальнікамі праблема, я так разумею. З танкамі нам
няма дзе іх выкарыстоўваць, таму так механізаваныя сродкі у нас ёсць, а знішчальнікі абяцалі вось у хуткім часе ўжо нам даць, і таксама ўсё будзе добра. На сайце галоўнага ўправлення выведкі Украіны выдавалі інтэрв'ю афіцыйна і казалі, што калі мы хочам быць вольнымі, то павінны дзейнічаць у правільны момант. А што гэта можа быць за дзеянне ўсё ж такі, калі вось стане слабець Расія? Вы маглі б канкрэтызаваць? Па-першае, нашы шэрагі павінны стаць яшчэ большыя. Я чую, часта не чую, чытаю ў каментарах о тым, што вось РДК, сібірскі батальён, яны працуюць там на тэрыторыі Расіі, а мы, беларусы, воюем за Украіну, гінем за Украіну. Калі мы ўжо пачнем працаваць таксама па радзіме тэрытарыяльна, вось все павінны мударослыя людзі павінны зразумець, што такое рэал-палітык, і калі нашы шэрагі будуць яшчэ больш вялікія, і людзі не будуць проста пісаць каментары, а будуць прыяднацца да нас, тады ў нас нашмат хутчэй і больше будзе варыянтаў працаваць дакладна па вызваленню радзімы тэрытарыяльна. Ну, вельмі важна пры гэтым, каб іншыя дзяржавы падтрымлівалі падобную ідэю беларускага войска там, ці беларускага вызвольнага войска, так? Ёсць такая ідэя. І па сітуацыі на сёння Украіна не зацікаўленая, скажам так, у стварэнні, у дапамозе, у спрыянні беларускаму вызвольнаму войску. Украіна вельмі важная. Ну, это зразумела. Па сітуацыі на сёння іхная задача, каб там, так умоўна кажучы, другі фронт не адкрыўся. Но это па сітуацыі на сёння. А сітуацыя будзе мяняцца. Настане заўтра, і сітуацыя можа кардынальна змяніцца. Вось што вы думаеце пра перспектывы беларускага вызвольнага войска, калі рэалістычна глядзець на справы? Можа такое рэалізавацца, ці гэта фантазія? Вось калі шчыра абмяркоўваць. Шчыра абмяркоўваць, як казаў ужо не раз у сваіх інтэрв'ю, што ўсё залежыць ад нас, ад кожнага з нас. Калі мы, беларусы, жадаем вызваліць радзіму, змяніць палітычны рэжым, які там існуе, мы можам гэта зрабіць, але это павінен кожны з нас спытаць сябе, жадаюць ён гэтага ці не, ці добра яму, як ёсць, так ужо ёсць. Ну, вымушаны я эміграваць з Беларусі, ну, вымушаны тут знайшоў працу, неяк так уладкаваўся. Навошта гэта мне? Гэта ж рызыкі, невядома, чым скончыцца. Людзі павінны верыць у сябе, не лічыць аб тым, што за них нехта нешта зробіць. Гэта самае галоўнае. Таму што, ну, будзем чакаць, што Украіна і Захад вырашаць наш лёс. Магчыма, яны вырашаць. Магчыма, ну, так, там, Лукашенко застанецца пры ўладзе, скажуць, все, толькі все буду рабіць, толькі не чапайце, у нас тут зараз стабільнасць. Ну, калі народ гэта праглоціць сам, що ў Беларусі, що па-за межамі. Ну, Захад, то так он так і скажа, що слухайце, вам гэта патрэбна, вы нічого, ну, не патрэбна, а нам що патрэбна тут ісці вызваляць Беларусь. Добры прыклад Ізраіля, габрэяў. Ім ніхто не дапамагаў, амаль што ўвесь свет быў супраць іх. Яны паказалі на сваём прыкладзе, як патрэбна выжываць і будаваць краіну. Рацыя. Ну, разам з тым я хашу дадаць, што датычна беларускага вызвольнага войска ідуць пэўныя працэсы пад покрывам таямніцы, не раскрываюцца падрабязнасці, але на высокім сур'ёзным узроўні яны ідуць. І дазвольце, я пішу такі сцэнар. Мне здаецца цалкам імаверны, ну, дэстабілізуецца гэты рэжым Пуціна. Ужо гэтая курская аперацыя гэта паказала. Зразумелі украінцы, як біць у дзесятачку. І наперадзе будуць вельмі вялікія для рэжыма Пуціна праблемы. Дэстабілізуецца і лукашэнкаўскі рэжым следам за пуцінскім. Мне здаецца, гэта відавочныя рэчы. І тады ў гэтай сітуацыі, калі Беларусі атрымаецца пазбегнуць там ядравага апакаліпсіса, я вельмі спадзяюся, нейкай там грамадзянскай вайны, не веру, што яна адбудзецца, тады было б вельмі добра, каб на тэрыторыю Беларусі не заходзілі замежныя войскі, а зайшлі падраздзяленні беларускія, складзеныя з беларусаў. Можа быць з добраахвотнікамі, можа быць нават з вялікай колькасцю гэтых добраахвотнікаў. І тады паўстане пытанне. Я так падазраю, што ўжо злачынцы ў пагонах яны ўцякуць, калі будзе куды ўцякаць, што нейкага супраціву сённяшнія лукашэнкаўцы аказваць не будуць. І паўстане пытанне,
не тое што аб'яднанне, но ўзаемадзеянне з сённяшнімі лукашэнкаўскімі сілавікамі. І я хачу у вас спытацца, з кім з гэтых сілавікоў вы б мелі справу, а з кім катэгарычна справы б не мелі. Зразумела, што без всякіх варыянтаў патрэбна люстрацыя. Трэба будзе зрабіць усё, што Беларусь не страціла суверэнітэт, щоб захавала свае тэрыторыі. Калі будзе адбывацца люстрацыя, то там будзе бачна, хто аддаваў наказы злачынныя, хто катаваў свой народ. Все гэта мы побачым. Ну, у губазікаўцаў сённяшніх ёсць шанс далучыцца да ўжо быць сілавікамі ў вольнай Беларусі. Но іх не так шмат. І мне здаецца, вось там якраз то самыя адборныя кадры катаў. Здаецца, што там не шмат людзей, якія не аддавалі ці не выконвалі злачынныя наказы. Дакладна вось. Усе ж мы разумеем, што іх недарма параўнаюць з гестапо ў фашысцкай Германіі. Спадар Павел, даруйце, што я вось все-таки тут прашу канкрэтызаваць, мне проста цікава. Мне вось такі ў мяне флешбекі з 20-го года, вось гэтыя амапаўцы, так? Ну, людзі вельмі часта, вот гэтыя байцы звычайныя, яны не вельмі разумныя людзі, так? І можа быць, можна нейкую перапрашыўку ў мазгах зрабіць, все-таки IT-краіна. Вось амапаўцы, сілы спецыяльных аперацый, якія там лютавалі падчас разгонаў пратэстаў. Ёсць вось у гэтых байцоў шансы ўжо стаць сілавікамі у вольнай Беларусі і атрымаць пенсію 48 год? На мою ўласную думку, зноў жа, гэта моя ўласная думка, і не трэба казаць, я не кажу зараз за полкі Мякастуся Каліноўскага ці за іншыя структуры. Моя ўласная думка, што у амапаўцаў, як і з губазікамі, гэтых шансаў нашмат менш, чым у цэлым у Збройных сіл Беларусі і Міністэрстве ўнутраных спраў. Ну, вы б хацелі б сёння што-небудзь сказаць сённяшнім лукашэнкаўскім сілавікам? Па-мойму, час надыходзіць, сігналы паступаюць пра вельмі сур'ёзнае зварушэнне ў будучым. Все бачаць, што няма нічога нерухомага ў гэтым свеце, нерушымага. Што сітуацыя можа змяніцца ў любы момант, і калі яны гэта не чакаюць, і толькі сваімі дзеяннямі яны могуць паказаць з народам Беларусі яны, ці проста з рэжымам Лукашэнкі яны яго кріпакі. Лепш пазней паказаць, што яны з народам Беларусі, чым ніколі гэтага не зрабіць. Паспрабаваць загладзіць свае памылкі вы маеце на ўвазе все-таки? Так. Спадар Павел, вы казалі пра тое, што неабходна, каб Беларусь захавала суверэнітэт, але ў разе дэстабілізацыі ў Расіі, там Расія можа разваліцца. А хто можа суверэнітэту Беларусі пагражаць, на вашу думку? Некалькі ёсць шмат, не шмат, но ёсць розныя сцэнарыі развіцця падзей. І таксама мы павінны разумець, што так, в самым добрым выпадку Расія будзе развалівацца, і ў Расіі не будзе справы ўжо до Беларусі. Справы ў Расіі будуць заўжды справы да Беларусі, да Украіны, але не будзе тых магчымасцей, вось, і рэсурсаў. Але можа быць і так, што нават пры зупыненні баявых дзеянняў з Украінай, напрыклад, нейкае умоўнае перамір'е, Расія пажадае ўжо не проста умоўна, але дакладна захапіць Беларусь, взять ее полностью под свой контроль. Умовно скажем так. Нават у такія моманты трэба думаць, што рабіць, якія могуць быць наступствы. Рацыя. Я вельмі не хачу нашым гледачам вешаць локшыну на вушы. Значыцца, фантазіраваць тут сядзець і гэтак далей. Як вы лічыце, перад Беларуссю па сітуацыі на сёння пазітыўныя перспектывы ці да тых пазітыўных перспектываў яшчэ год ці дзесяцігоддзі? Як вам падаецца? Да, я б таксама не жадаў казаць пра дзесяцігоддзя. Мы зноў павяртаемся да аднаго з пытанняў, которое раней прагучала. Кожен з нас павінен зразумець, кожен з нас, калі мы ўсе жадаем хутчэй вярнуцца на радзіму, вызваліць яе. Вось проста ўсе жадаем гэта. Гэта будзе нашмат хутчэй, чым калі мы думаем, ну, так, зараз тут яшчэ нейкі час, Расія
развалится, ці будзе слабая, потым нейкія перамены, магчыма, у Беларусі будуць адбывацца. Ну так мы будзем чакаць, умоўна, там 5-10 гадоў. А калі нашы шэрагі будуць вялікія, тады это адбудзецца хутчэй. Шановныя гледачы і глядачкі, мы сёння такія закраналі моманты. Некаторыя лічаць, што это немагчыма, там беларускае вызвольнае войска і так далей. Але ў гісторыі так і здараецца. У момант вялікага ўзбуджэння, а будзе вялікае ўзбуджэнне, вялікія палітычныя ўзрушэнні, так? Абвал эканомікі, на жаль, будзе. Будуць адбывацца рэчы, пра якія вы сёння, можа быць, нават не задумваецеся, толькі вось праглядаючы нашае інтэрв'ю, нашыя перадачы. І беларускае вызвольнае войска, працэсы ідуць, і я скажу вам, што карты малююцца, стратэгіі карэктуюцца і займаюцца гэтым вышэйшыя афіцэры. Ну, у званнях палкоўніка гэта дакладна. І ўсё у нас атрымаецца, калі кожны з нас гэта паверыць. Тады ў нас все атрымаецца. Все проста і звычайна, як заўжды ў жыцці. Хаця кошт, на жаль, зусім іншы там, але гэта так. Все залежыць ад кожнага з нас. На вялікі жаль, дзеля будучыні Беларусі ўжо шэраг вельмі хорошых хлопцаў, но аддалі жыццё. Вельмі хорошыя людзі. Я вельмі спадзяюся, што гэта ахвяра не была марнай. Спадар Павел, шчыры дзякую вам за ўдзел у гэтай праграме. Жыве Беларусь! Жыве вечна.